у падтрымку палітвязней Беларусі. Сёння больш 3000 крымінальных справаў заведзена на беларусаў. Каля 500 чалавек па палітычна матываваных крымінальных справах знаходзяцца за кратамі ў Беларусі. Але наша справа змагацца усімі спосабамі, якія у нас маюцца, у тым ліку такімі акцыямі. Наступнае вялікае мерапрыемства, якое заўсёды праходзіла ў Беларусі пасля дня волі, гэта чарнобыльскі шлях. Кожны раз улады змагаліся і арыштоўвалі і рэпрэсавалі людзей, якія выходзілі на чарнобыльскі шлях. Але гэта была бадай што самае масавае мерапрыемства. Вы ведаеце, што сёння ў Беларусі гэта практычна немагчыма праводзіць. Наша справа беларусаў, якія апынуліся ў Кіеве, дастойна падтрымаць і правесці чарнобыльскі шлях тут, у Кіеве. Таму што беларуская нацыя і украінская нацыя найбольш пастрадалі ад Чарнобыля. А сёння у Беларусі расійскімі ўладамі Пуціным пабудавана Астравецкая АЭС на самай мяжы з Літвой, каля Вільні. Гэта ёсць пагроза ўсёй Еўропе. Гэта ёсць расійская ядерная бомба, якой шантажыруюць і пагражаюць сёння усім цывілізаваным краінам. Гэта вялікая пагроза для Беларусі. Таму наша справа 26 красавіка выйти на такую ж прыгожую, годную акцыю на чарнобыльскі шлях, падтрымаць Беларусь. І галоўнае наше патрабаванне не Астравецкай АЭС на Беларусі і не закупам электрычнай энергіі з Астравецкай АЭС, таму што сёння Украіна набывае гэтую электрычнасць. Гэта ганьба і гэта не павінна быць. Таму закликаю усіх приєднатися до організації Чорнобильського шляху на 26 красавіка. Слава Україні!